У другой палове 90-х Гомель перажываў складаныя часы русіфікацыі, супраць якой паўстала нефармальная моладзь. У горадзе дзейнічала вядомая культурніцкая арганізацыя «Талака», а яе ідэйныя паслядоўнікі стварылі моладзевую арганізацыю «Гард». Пік моладзевай актыўнасці прыйшоўся на канец 90-х, пачатак 2000-х. У Гомелі ладзіліся з ініцыятывы моладзі культурніцкія імпрэзы, хіп-хоп-фестываль, першы міжнародны стрыт-арт-фестываль. Але ўлады пасля выбараў 2001 года паступова пачалі пазбаўляць гараджанаў ініцыятывы. Мерапрыемствы забараняліся. Пачаўся палітычны пераслед нават культурніцкіх арганізацый. У гэтых умовах моладзь вырашыла высмейваць рэжым, які ўсё забараняе. Як праходзілі тагачасныя маладзёвыя акцыі, распавядае журналіст Алесь Карніенка. Я ў пэўны момант зразумеў, што вось у такім асяроддзі, калі там 70-80, я не кажу, што ва ўсёй Беларусі было. Напэўна, ва ўсёй Беларусі так не было, але ў Гомелі нейкі час Лукашэнку моцна любілі. І у такім асяроддзі дзейнічаць можна толькі даводзячы гэта ўсё да абсурду. Мы пасля калісьці давялі гэта да такога ўзроўня, што заснавалі моладзевы рух у падтрымку Рыгоровіча, распаўсюджвалі улёткі ў стылі гэтых лістоў шчасця, пісаў я тэксты, сёння напісаў яшчэ цікавей. І гэта было бяспечна ў тыя часы, калі ўжо сажалі за пікеты, сажалі за зарэгістраваныя недазволеныя пікеты, любыя масавыя акцыі праз 10 год дыктатуры, а ў Гомелі атрымаць дазвол практычна немагчыма было на нейкую масавую акцыю. І таму я прыдумляў пастаянна формы, якія актыўнасці, якія дазвалялі выходзіць на сотні ці тысячы людзей, і пры гэтым удзельнікі маглі сябе адчуваць дастаткова бяспечна. І калі мы выходзілі з партрэтамі Лукашэнкі і казалі: «Хаціце волшебны партрэт?», то зразумела, што міліцыянты не будуць хапаць пад фотакамерамі людзей, якія раздаюць партрэты Лукашэнкі альбо прапаноўваюць узяць гэтыя партрэты. Іх амаль ніхто не браў, конечно. Хто браў, то пасля распавядалі, што вісяць у нашых інтэрнатах, вісяць партрэты перакуленыя, размаляваныя, праколатыя і так далей. Але збольшага людзі ўспрымалі сцёп і не бралі гэтыя партрэты, а мы раскупілі пад шчаслівыя усмешкі гэтых прадаўцоў, і не зразумелі, навошта нейкія маладыя людзі прыйшлі, выкупілі ўсе партыі маленькіх і вялікіх партрэтаў Лукашэнкі за капейкі. І мы заходзілі, напрыклад, на першатравенскую дэманстрацыю ў Гомелі. Нам сваю не дазваляюць. Добра, мы зойдзем проста ў тлум 10-тысячны сагнаных пралетарыяў. І вось мяне там бачу чекіст, якого я ўжо ведаў з далёкіх 90-х, штурхае галоўнага міліцыянера. Типа, ідзі разберися, што там робіцца. Мент разумее, што гэта будзе смешна выглядаць, калі ён будзе высветляць, навошта мы раздаем партрэты Лукашэнкі. У выніку міліцыянт не ідзе сам, гэта чекіст бедны, падыходзіць да мяне: «Александр Николаевич, что вы тут делаете?» Я говорю: «Товарищи рабочие!» Пачинаю кричать. Такі міні-мітинг арганізаваў, дзякуючы чекісту, просто импровизация. Кажу: «Товарищи рабочие, я утром не включал новости. Наверное, произошло что-то ужасное. Наш любимый, горячо любимый Александр Григорьевич, что-то с ним случилось. Потому что, вот смотрите, человек из КГБ подходит и спрашивает, по какому праву я раздаю портреты нашего великого президента». Народ угорает, ржут все, это чекист бедный, червонее, белее и утекает.
І все. І ніхто нас не кранає, і ми ще там паўгадзіны глумімся, ходзім, пролетарии смеются, і ніхто не бере, все разумеют. Ну, мы там, у нас тэкст был, ну, вам, конечно же, и там был чарговы кризис, чарговыя нейкія скачки цен, нейкія расцэнкі ЖКХ росли. А, дарэчы, яшчэ Путин там с Лукашенком сшипіліся ў чарговы раз, это весна 2004-го, и мы кажем, ну вот вам же приходят мысли, что цены растут, а зарплаты падают, не растут, рубль обесценивается. Приходят же такие мысли? Приходят. Ну вот видите, а этот портрет поможет. И что, цены что ли уменьшатся или зарплаты вырастут? Я говорю, мысли уйдут. Вот повесите, будете смотреть, мысли уйдут. Вот с таким текстом мы ходили, и где-то працавало долго. И как бы все смеялись, все разумели, что мы робим, навошта мы робим, кто мы такие, а схапить не адважвалася ніякая міліцыя. І вот, ну, самы пік, напэўна, быў, я акурат сведкам не быў, я ў Менск паехаў з маленькай групай, мы там рабілі тое самае, але 10 ліпеня на 10-ю гадавіну перамогі Лукашэнкі на выбарах у Гомлі вот адбылася такая акцыя, там было, не ведаю, пару десяткаў чалавек былых гартаўцаў, якія сталі з вялікімі партрэтамі. Все ўжо ведалі, што такое ланцуг неабыякавых людзей, а тут стаяць не з партрэтамі зніклых, а з партрэтамі Лукашэнкі ў гадзіну пік. І едуць тралейбусы, развозяць людзей з працы, тысячы людзей глядзяць з гэтых тралейбусаў і аўтобусаў, бачаць Лукашэнку і не разумеюць, што адбываецца. Карацей, там фурор быў, і хлопцы казалі, што столькі амапу яны не бачылі за ўсё сваё жыццё, а міліцыя не ведае таксама рабіць. І яны падыходзяць, кажуць, а колькі вы будзеце яшчэ стаяць? Ну, так, гадзінку, не, ну, а можа быць, вот, ну, і, карацей, дамаўлялись, ну, калі ласка, ну, яшчэ давайте, вот, ну, давайте уже разыходзіцца. Таму што, ну, картинка с порваным партрэтам Лукашэнкі была б, конечно, ва ўсіх газетах, і гэту акцыю так ніхто і не паехаў на пастарунак у выніку. Таму у свой час мы, конечно, пакрэатывілі.